Вітаю вас на каналі Молодось ТВ, рубрика «Літералом». Рубрика, де ми спробуємо навчитися читати. Не по літерах, а по книгах. Читать не слово, сказки, думки, а літературу. І сьогодні я хочу розказати вам про банальну, просту річ, яку повинні були б ведати усі, але чомусь люди про це забуваються. Забуваються, коли цитують. Вельми часто на просторах сетів можна побачити які-небудь скази, фрази, афоризми, які приписуються одразу самому письменнику. Не глядячи на то, що це просто кавалочок твора. Так, этот твор написал ее, але этот твор уявляє собою контекст, призму, праз якую гэты твор писався, призму, яка ламає світопогляд письменника для того, каб стварыць штосьці новае. Гэтыя словы не яго словы, гэта адбіткі слов. Мы можем паглядзець, напрыклад, у чыстае прастрыстае возера и побачить там отбиток неба. Мы не скажем, что вунь неба у озера. Мы не сможем, докранувшись до озера, докрануться до неба. Чому? Бо это просто отбиток. Нават, калі у галоўнага героя ёсць рэальны прататып, як было з Лабановичем, яго стваральнікам Коласа, мы не можем сказать, что словы Лабановича – это цалком словы Коласа, не глядячи нават на тое, што іх пісаў Колас. З другого боку, мы не можем таксама і адмовіць аўтарам у, так сказать, аўтарскім праве на гэтае слово. І таму пры чытанні павінна адбывацца такая дзіўная парадаксальная рэч, адначасова аналіз і сінтэз. Мы адначасова расшчапляем аўтара на гэтай вось кавалачкі, на герояў, падзеі, на кесць думкі. Уявіце сабе, што вы стаіце над разбітым люстэркам, і ў ім вы адбіваеце. І з другого боку, па гэтых адбітках можна скласці цэлага аўтара, таго, якім ён хоча падаць сябе. Магчыма, в этом заключаецца ідэя. Таму чытайце уважліва, удумліва і, галоўнае, чытайце. Глядзіце Молодось ТВ. Літералом. Дякую.